Добрый вечер, паважаныя сябры. Мы рады вітаць вас са слаўнага горада Мазыр, адной са сталіц беларускага Палесся, дзе сёння распачынаецца праграма 12-го тура Беларусьбанк вышэйшай лігі. І ў гэтым першым матчы сустрэнуцца Славія і футбалісты Мінска. Каманды падыходзяць, у прынцыпе, у аднолькавым настроі да гэтай сустрэчы. Батэ. Ну і Мікіта Мельнікаў, цэнтральны нападаючы за гэтым стандартным палажэннем. Што тут прапануе Еўдакімаў? Мяч ляціць. Ох! Гол! Майкл Лопес забівае, да. Першы стандарт адразу ж прывёў да забітага мяча. Ну і не ведаю, ці трэба ўсё ж такі тут нейкія прэтэнзіі прад'яўляць на адрас футбалістаў сканаўшай гарадзей. Ну і яшчэ адзін былы гарадзец Мікалай Раманюк. У нас удар наносіць Дэніс Тэтах. Ну і на месцы Павел Прышывалка. Ось паўторным кідком з Нархам. Кароткая перадача. Ну і Нарх тут на двух сапернікаў не пайшоў. Змяшчаецца ў цэнтр. Дэніс Тэтах. Ну і зноў жа прабівае Тэтах. І на месцы Павел Прышывалка. Ну, яму ось прыходзіцца працаваць. В прынцыпе, ўсе удары такія, з якімі ён абавязаны спраўляцца. 10-й пазіцыі ў табліцы Мінск. З 13 ачкамі, 3 вікторыі, 4 нічыі, столькі ж паражэнняў. Давайте паглядзім, чым гэты момант скончыцца. Ну і зноў удар наносіць яго сённяшні наш імяніннік Владзіслаў Жук. Ну і зноў па пазіцыі. Адзін гол гэтага, канешне, недастаткова. Ну і бракуе рэалізацыі моманту. Ды яшчэ каманда чамусьці любіць у канцоўцы гульняў прапускаць. Шрамченка, удар на месцы. Міхаіл Барановскі, яшчэ адзін стрэл. Ох-ох-ох. Будзе вуглавы, там у кагосьці з мазыран мяч трапіў. Ну, няблага зараз брамнік згуляў. Давайте яшчэ раз глядзець. Выцэльваў там фланга на фланг. Зараз зноў у справе Руцкі. Вось цяпер толькі мяч дастаўляецца ў штрафную пляцоўку. Раеўскі і Тэтах. Не. Франсіс Нарх ўсё ж такі зноў б'е недакладна, як і Дэніс Тэтах. У мінусці з гэтай тройкі зараз будзе біць. Я думаю, што можна і адразу пробить! 1-1. 37-я хвіліна. І хто ж пайшоў рэалізоўваць гэты стандарт? Ну там, канешне ж, Мікіта Мельнікаў. Так, гэта ён вызначаецца. Голам свайму апаненту Майклу Лопесу, які зараз з мячом у штрафной Славі б'е. Ну, вышэй, гэта вышэй, канешне. Тут ўжо адчуваў, што мяч пойдзе. І яшчэ адзін штрафны. Мінулы мы памятаем, чым завяршыўся. А што зараз? Яшчэ адзін удар. Ну, там не рэагаваў Прышывалка, да, пайшоў бы мяч у створ, не ведаю. Калі б 43 хвіліны Дэніс Тэтах на Шрамченку. Падтрымлівае тут атаку Касараб злева. Шрамченка. Назад на Касараба. Зноў Антона шукае 15-й нумар. Ох, які момант! Як Лопес зараз все ж таки не забівае. Чаму? Гэта добрае пытанне. Дараваў ён зараз свайму саперніку. Там зноў жа правал у цэнтральнай зоне абароны. Скажу я пра тое, што сустрэчу абслугоўвае брыгада Дмітрыя Дмітрыева з фаніпаля памочнікі. Це там было, канешне, вельмі проста забіваць. Які стрэл ад Дэніса Тэтаха. Ну і дэманструе сваю выдатную рэакцыю Міхаіл Барановскі, капітан Славіі, пераводзіць мяч на вуглавы. Лопес прабівае мяч, там у кагосьці сапернікаў трапіў. Гэта яшчэ адна спроба ад Еўдакімова. Не лішнім. Нарх, удар у браму. Барсукоў нанёс галавой.
І што там, кагосьці мяч з гараджанаў зачапіў, таму будзе вуглавы. Ну і увогуле, ну калі ў першым тайме яшчэ мы бачылі у дзеянні прышывалка, то ў другім ну ніяк. Проста, ох, тут было горача. Раеўскі на ударнай пазіцыі тут аказваецца. Перадачу рабіў Барсуков. Непадобная Славія сама на сябе. Ось у параўнанні з 20-м хаця б годам. Гэта удар Лопеса і 1-2. Вось так проста тут ўсё у гараджан атрымліваецца. На 74-й хвіліне яны наперад выходзяць. Ну і зноў жа там памылка пазіцыйная цэнтральных абаронцаў Славі ось прыводзіць да другога прапушчанага мяча. Бачым і радасць футбалістаў Мінска і незадаволеныя за межы поля. Ну Алісейка хуценька падхапіўся, бачачы, што вось так все развіваецца. Мельнікаў перадача. Ох, якая тут памылка! Астравух аб'е на архне. Да, мог тут Юра Астравух. Ну яшчэ і праблемы ў абароне. Так, ужо мы пра іх неаднаразова сёння сказалі. Лопес і яшчэ адзін удар ад Еўдакімова. Мяч у Недашкоўскага трапляе. Трэба яго выносіць. Ну, хаця не трэба выносіць, бо забіваць трэба было Славе. Яна ўжо гэтага сёння не зробіць і церпіць сваё чарговае паражэнне. Яно для Славі ўжо 8-е ў чэмпіянаце. Ну а Мінск набірае чарговыя 3 ачкі. Іх